Вам когда-нибудь приходилось задумываться, почему одни люди словно притягивают богатство, а другие ведут бесконечную борьбу? Готовьтесь к потрясающему откровению. Эти секреты тщательно охраняются богатыми и остаются недоступными для бедных. Теперь впервые у вас есть шанс узнать, что на самом деле делает разницу. А если бы я сказал вам, что эти 23 шокирующих истины могут навсегда изменить вашу финансовую жизнь? Вы готовы открыть глаза на то, о чем раньше и не подозревали? Я не сомневаюсь, что вы на пути к финансовому успеху. Поэтому мы решили составить список того, что делают бедные и что гарантирует их посредственность. Пожалуйста, принимайте все это с осторожностью и пониманием того, что наша цель – заставить вас задуматься о вашей текущей ситуации и о том, что вы могли бы сделать, чтобы улучшить ее. Чтобы создать действительно ценную для вас информацию, мы проконсультировались с нашими собственными наставниками и миллионерами, друзьями, о том, в чем заключаются различия между бедными и богатыми в повседневной жизни. Как всегда, есть много исключений из этих правил. Не все могут полностью контролировать свои обстоятельства. Но осознание этих привычек и действий может дать вам небольшое преимущество, а если вы прекратите делать некоторые из этих вещей, возможно, вы приблизитесь к той цели, о которой давно мечтаете. Вот 23 вещи, которые делают бедные, а богатые нет. Секрет первый. Бедные много смотрят телевизор. Если у вас есть много свободного времени на просмотр реалити-шоу и развлекательных программ с низкой ценностью, есть большая вероятность, что ваше финансовое положение оставляет желать лучшего. Зачастую те, кто испытывает финансовые трудности, тратят чрезмерное количество времени, часы, а иногда и целые дни на просмотр программ, не приносящих никакой пользы. Удивительно, как люди с меньшими ресурсами упускают множество возможностей, погружаясь в пустые развлечения, в то время как богатые сосредоточены на том, чтобы быть главными героями. Они создают контент, появляются на телевидении или инвестируют в что-то продуктивное. Для богатых телевизор – это инструмент бизнеса и видимости, а для бедных – отвлечение, которое отнимает время и энергию, которые можно было бы использовать для личного развития и достижения новых высот в жизни. Эта небольшая разница в отношении потреблять или создавать часто разделяет тех, кто процветает, и тех, кто остается на месте. Секрет второй. Бедные едят фастфуд. Здоровье – один из фундаментальных столпов сбалансированной и успешной жизни. И, к сожалению, многие, кто сталкивается с финансовыми трудностями, не уделяют должного внимания качеству пищи, которую они потребляют. Вместо того, чтобы инвестировать в здоровое и сбалансированное питание, они выбирают фастфуд и обработанные продукты, богатые сахаром, насыщенными жирами и консервантами. Такой вид питания, помимо вреда для тела, оказывает разрушительное влияние на физическую и умственную работоспособность. Исследования показывают, что диета с низкой питательной ценностью может влиять не только на здоровье тела, но и на когнитивные способности и продуктивность. Чрезмерное потребление фастфуда способствует не только набору лишнего веса и проблемам со здоровьем, таким как болезни сердца и диабет, но и напрямую влияет на профессиональную деятельность. Люди, которые питаются неправильно, обычно испытывают нехватку энергии, трудности с концентрацией и более склонны к развитию хронических заболеваний, что влияет на их работоспособность и, как следствие, на возможности финансового роста. Секрет третий. Бедные покупают одежду или товары на распродажах. Логика распродаж может показаться заманчивой для тех, у кого ограниченный бюджет, но важно задуматься о долгосрочных последствиях этой привычки. Реальность такова, что чаще всего единственные товары, которые действительно стоит покупать на распродажах, это акции и финансовые инвестиции, которые могут приносить прибыль.
в то время как люди с меньшими финансовыми ресурсами постоянно озабочены экономией и поиском самых низких цен. Богатые сосредоточены на стратегиях, которые увеличивают их источники дохода и приумножают их состояние. Когда вы покупаете одежду или другие товары на скидках, зачастую вы приобретаете товары, которые уже были отвергнуты теми, кто может позволить себе полную стоимость. То есть это продукты, которые уже вышли из моды или не отличаются высоким качеством. Более того, эта привычка экономить, покупая на распродажах, не оказывает значительного положительного влияния на ваше финансовое положение. Напротив, это менталитет дефицита, который поддерживает цикл мгновенного и эфемерного потребления вместо того, чтобы мотивировать к росту и процветанию. Богатые, наоборот, понимают, что экономия – это не основной путь к созданию богатства. Акцент делается на инвестициях и создании множества источников дохода. Покупать меньше, но качественнее, и направлять деньги на активы, которые приносят прибыль, такие как акции, недвижимость и бизнес. Вот что действительно имеет значение. Секрет четвертый. Бедные причинаються пазней, чим богатые. Одна з головних адрознення паміж звичками багатих і бедних заключається у тим, як яны ставяться до часу, особливо до перших годзин дня. Людзі з низким доходом часто схильныя да ляноты або адкладання спраў на пазнейшыя тэрміны ў пачатковыя гады свайго жыцця, упускаючы адну з самых каштоўных фаз для асабістага і прафесійнага развіцця – маладосць. Тыя, хто з ранніх гадоў выкарыстоўвае сваю энергію, запал і час для росту, навучання і самаўдасканалення, маюць значна менш шансаў застацца ў фінансавых абмежаваннях у будучыні. З іншага боку, тыя, хто не выкарыстоўвае маладосць для дасягнення сваіх мэтаў і развіцця сваіх навыкаў, непазбежна сутыкаюцца з больш складанымі праблемамі па меры старэння. Гэта часта прыводзіць да больш працяглых і цяжкіх працоўных дзён, але з меншым поспехам і фінансавым узнагараджаннем. У той час, як багатыя разумеюць, што ранняе прачынанне і дысцыплінаваны прадуктыўны распарадак з самага пачатку з'яўляецца ключавым для дасягнення паспеху, бедныя часта дазваляюць гэтаму каштоўнаму часу выслізнуць з рук, што спрыяе зніжанню іх магчымасцяў на працягу гадоў. Старая прыказка «Бог дапамагае тым, хто рана ўстае» мае непарушную праўду. Тыя, хто выкарыстоўвае першыя гадзіны дня для планавання, дзеяння і інвестыцый у сваю будучыню, збіраюць найбольш багатыя плады. Такім чынам, маладосць, праведзеная з карысцю, можа стаць галаўнай разніцай паміж жыццём у недахопе і жыццём у дастатку. Секрет пяты. Бедныя фанатычна цікавяцца спартам. Калі вы не з'яўляецеся прафесійным спартсменам або уладальнікам каманды, няма асаблівай прычыны прысвячаць так шмат часу прагляду спартыўных спаборніцтваў. Для многіх захапленне спартам становіцца сродкам уцёкаў, спосабам адцягнуць увагу ад уласных праблем і расчараванняў. Аднак такая практыка можа быць шкоднай, бо вы застаецеся толькі пасіўным назіральнікам жыцця замест таго, каб стаць актыўным удзельнікам уласнага поспеху і дасягненняў. Пакуль многія бедныя трацяць каштоўныя гадзіны на прагляд матчаў і ідалапаклонства перад гульцамі, багатыя займаюцца гульнёй жыцця з дакладнай мэтай. Яны выкарыстоўваюць вольны час для самаразвіцця, пошуку магчымасцей росту, стварэння бізнесу або навучання новым навыкам, якія дапамагуць ім дасягнуць больш высокіх узроўняў паспеху. Час, які траціцца на прагляд спартавых падзей, што часта налічвае дзясяткі, а то і сотні гадзін у год, мог бы быць укладзены ў нешта, што сапраўды ўплывае на вашу жыццёвую траекторыю. Спорт можа быць прыемным вольным часам, але калі ён становіцца апантанасцю,
Гэта ператвараецца ў яшчэ адну адцягваючую увагу, якая трымае людзей у пастцы мыслення назіральніка, дазваляючы іншым ззяць і дамагацца, пакуль вы праста глядзіце. Каб змяніць сваю ролю з назіральніка на галоўнага дзеючага асобы, неабходна пераглядзець, як вы выкарыстоўваеце свой час і накіраваць яго на заняткі, якія дапамогуць вам дасягнуць вашых мэтаў. Сакрэт 6. Бедныя не часта прымаюць душ. Можа здацца дзіўным, але гэты факт больш распаўсюджаны, чым вы думаеце. Недахоп клапату аб асабістай гігіене наўпрост уплывае на ўпэўненасць у сабе і можа негатыўна адбіцца на сацыяльных і прафесійных зносінах. Захоўваць чысціню і догляд за сабой – гэта не толькі пытанне знешняга выгляду, але і пытанне фізічнага і псіхічнага здароўя. Калі вы грэбуеце гігіенай, ваш узровень энергіі і самаацэнка падаюць, што можа непасрэдна ўплываць на вашы шанцы на паспех. Ранішні душ не варта недаацэньваць. Ён не толькі абуджае цэлы розум, але і падрыхтоўвае вас да новага дня з больш пазітыўным і праактыўным настроем. Упэўненасць, якая ўзнікае ад адчування чысціні і абнаўлення, уплывае на тое, як вы прадстаўляеце сябе свету, і як вынік на тое, як людзі рэагуюць на вас. Калі вы імкнецеся пабудаваць кар'еру, палепшыць сваё сацыяльнае жыццё або проста адчуваць сябе лепш, першы крок да паспеху пачынаецца з пастаянных гігіенічных звычак. Акрамя таго, уплыў гігіены выхадзіць за межы першых уражанняў. Прафесіяналы, якія добра даглядаюць за сабой, часта атрымліваюць больш пазітыўную ацэнку не толькі ад калег, але і ад кіраўнікоў. Адчуванне свежасці пасля душа можа павысіць вашу прадукцыйнасць і палепшыць разумовую яснасць, што з'яўляецца ключавымі элементамі для тых, хто імкнецца да росту ў асабістым жыцці і кар'еры. Сакрэт 7. Бедныя вінавацяць іншых у сваёй няўдачы. Часта можна назіраць, як людзі, якія сутыкаюцца з фінансавымі цяжкасцямі, шукаюць апраўдання або ускладаюць віну на знешнія фактары, такія як эканоміка, урад або нават іншыя людзі, за адсутнасць паспеху ў іх жыцці. Аднак праўда заключаецца ў тым, што незалежна ад абставін, у вас значна больш кантролю над сваім жыццем, адносінамі і здароўем, чым вы маглі сабе уявіць. Ключ да ператварэння вашай рэчаіснасці ў тым, каб прызнаць, што адказнасць за ваш лёс ляжыць выключна на вас. Калі вы станавіцеся ў пазіцыю ахвяры, вы адмаўляецеся ад той сілы, якая дазваляе змяніць вашу сітуацыю. Многія людзі, якія застаюцца ў беднасці, робяць гэта таму, што настолькі занятыя пошукам вінаватых, што не бачаць магчымасцяў, якія іх акружаюць. Прыняцце адказнасці за свае выбары і дзеянні, з другога боку, з'яўляецца першым крокам да фінансавай свабоды і асабістага паспеху. Тыя, хто разумее, што іх вынікі – гэта вынік іх уласных рашэнняў, няхай яны будуць вялікімі або малымі, знаходзяцца і ў значна больш моцнай пазіцыі, каб унесці карэктывы і дасягнуць сваіх мэтаў. Важна разумець, што жыццё заўсёды будзе прадстаўляць выклікі і перашкоды, але тыя людзі, якія квітнеюць, гэта тыя, хто замест таго, каб вінаваціць іншых ці абставіны, шукаюць рашэнні і рухаюцца наперад. Узяць на сябе поўную адказнасць за сваё жыццё не азначае, што ўсё будзе лёгка, але азначае, што вы атрымаеце кантроль і здольнасць фарміраваць свой уласны лёс, не спадзяючыся на знешнія фактары для дасягнення паспеху. Сакрэт 8. Бедныя не маюць назапашаных грашай. Адно з найбольш яркіх адрозненняў паміж людзьмі з нізкімі і высокімі даходамі – гэта адсутнасць фінансавага планавання на будучыню. У той час, як багатыя разумеюць важнасць зберажання і інвестыцый для забеспячення доўгатэрміновай бяспекі і росту, бедныя часта жывуць сённяшнім днём, не адкладваючы рэсурсы для вырашэння нечаканых праблем або выкарыстання магчымасцяў, якія могуць з'явіцца.
Гэтая адсутнасць зберажэнняў стварае цыкл, які складана разарваць. Калі фінансавыя цяжкасці пастаянна пагаршаюцца адсутнасцю сеткі бяспекі, наяўнасць назапашаных грошай, нават калі гэта невялікая сума ў пачатку, дае трывалую аснову для асабістага і фінансавага росту. Фінансавыя рэзервы дазваляюць вам быць падрыхтаванымі да нечаканых надзвычайных сітуацый, такіх як праблемы са здароўем, страта працы або нечаканыя рамонты. Акрамя таго, наяўнасць капіталу дазваляе вам скарыстацца магчымасцямі, якія ўзнікаюць, такімі як інвестыцыі, бізнес або курсы прафесійнага развіцця. Без гэтага рэзерву магчымасці праходзяць міма, а нечаканыя падзеі становяцца вялікімі перашкодамі. Розніца заключаецца не толькі ў тым, колькі зарабляеш, але і ў тым, колькі адкладваеш і як кіруеш грашыма. Звычка рэгулярна зберагаць нават невялікі адсотак ад вашых даходаў можа аказаць велізарны ўплыў на працягу часу. Гэтая практыка не толькі прыносіць фінансавы спакой, але і адкрывае дзверы для доўгатэрміновага росту, пра што людзі з нізкімі даходамі часта забываюць. Сакрэт фінансавага паспеху заключаецца не толькі ў тым, каб зарабляць больш, але і ў тым, каб умець абараняць і памнажаць тое, што зарабляеш, сакрэт завяць. Бедныя выкарыстоўваюць крэдытныя карты або бяруць пазыкі на бескарысныя рэчы. Асноўнае правіла здаровага фінансавага жыцця простая і зразумелая, калі пазыка, якую вы плануеце ўзяць, не мае патэнцыялу прынесці больш грашай, чым сума, якую вы пазычаеце, то гэта не варта таго. На жаль, многія людзі з нізкімі даходамі трапляюць у пастку назапашвання даўгоў, выкарыстоўваючы крэдытныя карты або бяручы пазыкі для пакупкі непатрэбных рэчаў, такіх як дарагая электроніка, брэндавая вапратка або апошнія гаджеты, якія хоць і прывабныя, але не дадаюць рэальнай каштоўнасці вашаму фінансаваму жыццю. Гэтыя імпульсіўныя выдаткі, часта зробленыя для задавальнення неадкладных жаданняў, ствараюць небяспечны цыкл запазычанасці. Калі вы карыстаецеся крэдытам для набыцця таго, што не мае патэнцыялу даходу, вы па сутнасці абавязваеце сваё фінансавае будучыню дзеля таго, што хутка страціць каштоўнасць. Акрамя таго, працэнты па гэтых даўгах могуць ператварыць, здавалася б, невінную пакупку ў цяжкі фінансавы груз, які будзе вісець месяцамі ці нават гадамі. З іншага боку, багатыя разумеюць каштоўнасць таго, каб грошы працавалі на іх. Яны выкарыстоўваюць крэдыты і пазыкі стратэгічна, інвестуючы ў бізнес, адукацыю або іншыя актывы, якія маюць патэнцыял памнажэння пазычанай сумы, замест таго, каб купляць рэчы, якія таннеюць з часам. Багатыя імкнуцца інвеставаць у тое, што прыносіць прыбытак у доўгатэрміновай перспектыве. Вынік відавочны. Крэдытныя карты і пазыкі павінны выкарыстоўвацца з мудрасцю і асцярожнасцю. Толькі для набыцця таго, што можа палепшыць вашу фінансавую сітуацыю, а не для задавальнення часовых жаданняў. Сакрэт 10. Бедныя завадзяць больш дзяцай і ранай. Наяўнасць дзяцай – гэта значная фінансавая абавязацельства, і гэтая адказнасць павялічваецца па меры росту сям'і. Аднак многія людзі з нізкімі даходамі з-за адсутнасці фінансавай адукацыі, планавання сям'і і ў некаторых выпадках абмежаванага доступу да інфармацыі пра кантроль нараджальнасці заводзяць больш дзяцай у тым узросце, калі яны яшчэ не гатовыя фінансава. Гэта не толькі рэзка ўплывае на ўзровень жыцця, але і абмяжоўвае магчымасці для асабістага і прафесійнага росту. Вырошчванне дзіцяці ўключае вялікія выдаткі на адукацыю, здаровае харчаванне, жыллё і адпачынак, што патрабуе трывалай фінансавай базы. Калі гэтыя выдаткі з'яўляюцца занадта рана, у момант,
калі бацькі яшчэ самі спрабуюць стабілізаваць сваё жыццё, шансы на сацыяльны і фінансавы ўзлёт памяншаюцца. Часта сям'і з меншымі рэсурсамі вымушаны аддаваць прыярытэтны адкладным асноўным патрэбам, не маючы магчымасці інвеставаць у доўгатэрмінавыя магчымасці, такія як якасная адукацыя, якая магла б палепшыць будучыню сям'і. У той час, як людзі з высокімі даходамі адкладаюць рашэнне завесці дзяцей да таго часу, пакуль не дасягнуць фінансавай стабільнасці і старанна плануюць колькасць дзяцей, бедныя часта сутыкаюцца з пастаяннымі праблемамі з-за адсутнасці планавання сям'і. Такім чынам, нараджэнне большай колькасці дзяцей у маладзейшым узросце не толькі наўпрост уплывае на ўзровень жыцця, але і падтрымлівае цыкл фінансавых цяжкасцяў, робячы назапашванне рэсурсаў і дасягненне больш заможнага жыцця больш складаным. Сакрэт адзін адсаць. Бедныя не робяць рэгулярных медыцынскіх абследаванняў. Здароўе – гэта адзін з самых каштоўных рэсурсаў, які можа мець чалавек, аднак многія людзі з меншымі фінансавымі рэсурсамі ігнаруюць важнасць прафілактыкі. Рэгулярныя медыцынскія абследаванні неабходныя для ранняга выяўлення сур'ёзных хвароб, такіх як рак, дыябет і праблемы з сэрцам, якія пры выяўленні на ранніх стадыях можна лячыць больш эфектыўна і з меншымі выдаткамі. Ігнараванне гэтых прафілактычных мер не толькі ставіць пад пагрозу жыццё, але і можа прывесці да значна большых выдаткаў на медыцынскія паслугі ў будучыні. Часта людзі з нізкімі даходамі пазбягаюць праходзіць рэгулярныя медыцынскія абследаванні, бо лічаць, што не могуць сабе гэта дазволіць. Аднак праўда ў тым, што адсутнасць прафілактыкі ў выніку абыходзіцца значна даражэй. Хваробы, якія маглі быць вылечаны простымі метадамі, пагаршаюцца, што прыводзіць да доўгатэрміновых і дарагіх лячэнняў. Больш за тое, калі здароўе пагаршаецца, гэта наўпрост уплывае на працаздольнасць і магчымасць зарабляць грошы, што робіць яшчэ больш складаным пераадолець фінансавыя цяжкасці. Багатыя разумеюць, што інвестыцыі ў здароўе з'яўляюцца ключавымі для падтрымання прадуктыўнасці, даўгалецця і якасці жыцця. Рэгулярныя прафілактычныя абследаванні, такія як штогадовыя чэкапы, мамаграфіі, аналізы крыві і іншыя, з'яўляюцца эфектыўным спосабам гарантаваць, што цела працуе належным чынам, дазваляючы чалавеку засяродзіцца на сваіх мэтах і амбіцыях, не сутыкаючыся з нечаканымі праблемамі са здароўем. Такім чынам, прыярытэт здароўя праз прафілактычныя абследаванні – гэта не толькі пытанне жыцця і смерці, але і разумная стратэгія эканоміі грошай і захавання дабрабыту ў доўгатэрмінавай перспектыве. Сакрэт 12. Бедныя трацяць грашы яшчэ да таго, як іх атрымаюць. Адна з самых вялікіх фінансавых памылак, якую можа зрабіць чалавек – гэта траціць грошы, якіх у яго яшчэ няма. Гэты небяспечны звычак, часта падсілкаваны неўтаймаваным выкарыстаннем крэдыту, можа хутка прывесці да цыклу даўгоў, з якога цяжка выбрацца. Калі вы абавязваеце сваю фінансавую будучыню, набываючы тавары ці паслугі на грошы, якія яшчэ не маецца на руках, вы фактычна падвергаеце рызыцы сваю стабільнасць. Залатое правіла для здаравага фінансавага жыцця простае. Калі вы не можаце купіць нешта без парушэння вашага фінансавага становішча, значыць, вы на самай справе не можаце сабе гэта дазволіць. Траціць загадзя, выкарыстоўваючы крэдытныя карты або пазыкі, часта стварае фальшывае адчуванне бяспекі, але на самой справе гэта стварае снежны камяк даўгоў, які назапашваецца з працэнтамі і можа разбурыць вашыя шансы дасягнуць фінансавай незалежнасці. Багатыя, з другога боку, разумеюць каштоўнасць жыцця ў межах сваіх магчымасцяў. Яны пазбягаюць траціць грошы, якіх яшчэ не атрымалі, і аддаюць перавагу назапашваць актывы, якія прыносяць прыбытак,
перш чым рабіць значныя пакупкі. Замест таго, каб паддавацца спакусе імгненнага спажывання, яны аддаюць перавагу адкладаць задавальненне і інвеставаць у магчымасці, якія павялічаць іх капітал. Такім чынам, для дасягнення сапраўднай фінансавай бяспекі неабходна навучыцца кантраляваць імпульсы, траціць грошы загадзя, гарантуючы, што кожная пакупка будзе усвядомленым і устойлівым рашэннем для вашай будучыні. Сакрэт 13. Бедныя атачаюць сябе іншымі беднымі. Існуе магутная прыказка: вы гэта сярэдняе 5 людзей, з якімі вы праводзіце больш за ўсё часу. І гэта сцвярджэнне адлюстроўвае глыбокую праўду пра ўплыў, які наш сацыяльны круг аказвае на наша жыццё. Калі вы акружаеце сябе людзьмі, якія сутыкаюцца з тымі ж фінансавымі цяжкасцямі і якія пастаянна ўзмацняюць абмежаваныя перакананні, такія як поспех гэта для нямногіх або нам не шанцуе ў жыцці, будзе вельмі складана разарваць гэты цыкл недахопу. Калектыўнае мысленне можа быць як якарам, так і рычагом у залежнасці ад таго, хто вас акружае. Калі вы праводзіце час з людзьмі, якія падзяляюць абмежаваны светапогляд і не імкнуцца да асабістага росту, гэта можа моцна паўплываць на тое, як вы думаеце, дзейнічаеце і прымаеце рашэнні. Калі вы акружаны асобамі, якія не вераць у свае здольнасці змяніцца, вы таксама можаце пачаць прымаць гэтыя перакананні, ускладняючы шлях да выхаду з гэтай сітуацыі. З іншага боку, акружэнне сябе людзьмі, якія натхняюць вас, імкнуцца да паспеху і адданыя самаразвіццю, з'яўляецца неабходным для таго, каб вы таксама матываваліся пастаянна паляпшаць сябе. Багатыя разумеюць важнасць стварэння адносін з людзьмі, якія стымулююць іх дасягнуць большага, думаць па-іншаму і шукаць творчыя рашэнні. Гэтыя сувязі дзейнічаюць як сапраўдныя каталізатары паспеху, дапамагаючы пашыраць гарызонты і адкрываць дзверы для новых магчымасцяў. Калі вы хочаце расці і дасягнуць сваіх мэтаў, неабходна перагледзець, хто уваходзіць у ваш сацыяльны круг і пачаць збліжацца з людзьмі, якія падсілкоўваюць вашу амбіцыю і матывацыю да прасоўвання наперад. Сакрэт 14. Бедныя не рэалізуюць свае ідэі або патэнцыял. У нас ва ўсіх аднолькавыя 24 гадзіны ў суткі, але розніца паміж тымі, хто дасягае паспеху, і тымі, хто застаецца на месцы, заключаецца ў тым, як кожны выкарыстоўвае гэты час. Часта можна ўбачыць людзей з вялікім патэнцыялам і бліскучымі ідэямі, але якія ніколі не прывадзяць іх у выкананне. Часто мары і амбіцыі кідаюцца, нават не будучы выпрабаванымі, і многія бізнесы церпяць няўдачу не таму, што яны былі нежыццяздольнымі, а проста таму, што яны ніколі не былі пачаты. Недахоп дзеянняў – адзін з найвялікшых варагаў паспеху. Мець ідэю – гэта толькі першы крок. Сапраўдная складанасць заключаецца ў тым, каб няспынна працаваць над ёй, удасканальваць яе і быць гатавым сутыкацца з перашкодамі, якія ўзнікаюць на шляху. Страх няўдачы або перакананне ў тым, што чалавек яшчэ не гатавы, часта перашкаджае людзям зрабіць наступны крок. Аднак кожнае вялікае дасягненне пачыналася з простай спробы, і тое, што адрознівае паспяховых людзей ад іншых, гэта здольнасць працягваць спрабаваць нават перад тварам цяжкасцяў. Калі у вас ёсць ідэя, не дазваляецца ёй памерці на стадыі думак. Увасобце яе ў жыццё, удасканальвайце, і калі не атрымаецца з першага разу, паспрабуйце зноў. Ключ да раскрыцця ўсяго вашага патэнцыялу заключаецца ў дзеяннях, навучанні на памылках і пастаянным паляпшанні. Вялікія бізнесмены, вынаходнікі і візіянеры дасягалі паспеху не таму, што ніколі не цярпелі няўдач, а таму, што яны заўсёды былі гатовыя паспрабаваць яшчэ раз. Сакрэт 15. Бедныя лічаць, што іншыя павінны дапамагчы ім дасягнуць вяршыні.
Многія людзі, якія сутыкаюцца з фінансавымі цяжкасцямі, памылкова лічаць, што свет або іншыя людзі нясуць адказнасць за іх узвышане. Яны думаюць, што нехта, будь гэта урад, сям'я ці нават сябры, павінен працягнуць руку дапамогі, каб выцягнуць іх з іх сітуацыі. Аднак горкая праўда заключаецца ў тым, што свет нічога вам не вінны. Поспех, асабістая рэалізацыя і фінансавы рост – гэта прамы вынік вашых намаганняў, адданасці і жадання перамагчы, незалежна ад абставін. Вы самі нясыце адказнасць за свой лёс. Тыя, хто сапраўды дасягае вяршыні, разумеюць, што кантроль над іх жыццём знаходзіцца ў іх руках. Толькі лепшыя, тыя, хто настойвае, хто не здаецца перад перашкадамі і не дазваляе сабе мысліць як ахвяра, атрымліваюць узнагароду. Шлях да паспеху выбудоўваецца праз пастаяннае навучанне, удасканаленне і мужнасць глядзець праблемам у твар, не чакаючы, што хтосьці прыйдзе і ўсё вырашыць за вас. Тыя, хто дасягае паспеху, пастаянна кідаюць сабе выклік, шукаюць новыя навыкі і заўсёды гатавыя вучыцца на ўласных памылках. Паспех не даецца, ён заваёўваецца, і ён усміхаецца тым, хто закатвае рукавы і змагаецца з нягодамі з трываласцю. Калі вы хочаце дасягнуць вяршыні, вам трэба пакінуць ідэю, што іншыя павінны весці вас да яе, і замест гэтага ўзяць поўны кантроль над сваім жыццём, сваімі рашэннямі і дзеяннямі. Сакрэт 16. Бедныя пазбягаюць чытаць кнігі ці вучыцца самастойна. Багатыя ўкладваюць час і намаганні ў атрыманы выдаў, няхай гэта будзе праз кнігі, курсы або практычны досвед. Бедныя, з другога боку, часта грыбуюць бесперапынным навучаннем. Сакрэт 17. Бедныя жывуць звыш сваіх магчымасцяў. Многія бедныя трацяць больш, чым зарабляюць, назапашваючы даўгі і купляючы непатрэбныя рэчы. Багатыя кантралююць свае выдаткі і жывуць ніжэй за свае магчымасці, што дазваляе ім зберагаць і інвеставаць. Сакрэт 18. Бедныя не плануюць будучыню. Бедныя часта не маюць доўгатэрміновых фінансавых планаў. Яны жывуць ад зарплаты да зарплаты, у той час, як багатыя маюць дакладна вызначаныя фінансавыя мэты і структуруюць свае фінансы для іх дасягнення. Сакрэт 19. Бедныя спадзяюцца на ўдачу, а багатыя давяраюць упартай працы. Бедныя часта спадзяюцца на ўдачу, напрыклад, выйграць у латарэю. Багатыя разумеюць, што паспех прыходзіць праз пастаянныя намаганні, добрыя рашэнні і упартую працу. Сакрэт 20. Бедныя грыбуюць сваімі сацыяльнымі сувязямі. У той час, як багатыя пастаянна пашыраюць сваю сетку кантактаў, наведваюць мерапрыемствы і знаёмяцца з уплывавымі людзьмі, бедныя часта грыбуюць важнасцю стварэння добрых сувязяў. Сакрэт 21. Бедныя маюць фіксаванае мысленне, у той час, як багатыя маюць мысленны расту. Бедныя лічаць, што іх здольнасці і інтэлект зафіксаваныя, у той час, як багатыя ведаюць, што заўсёды могуць удасканальвацца і адаптавацца да новых сітуацый. Сакрэт 22. Бедныя засяроджваюцца на праблемах, у той час, як багатыя сканцэнтраваныя на рашэннях. Калі сутыкаюцца з праблемамі, бедныя схільныя скардзіцца і засяроджвацца на цяжкасцях, а багатыя шукаюць рашэнні і магчымасці для пераадолення гэтых праблем. Сакрэт 23. Бедныя трацяць час на скаргі, а багатыя дзейнічаюць. Бедныя трацяць шмат часу на скаргі аб цяжкасцях і тым, чаго ім не хапае, у той час, як багатыя выкарыстоўваюць гэты час, каб працаваць над сваімі мэтамі і паляпшаць сваё становішча. Дзякуй, што прысвяцілі час гэтаму відэа. Калі вы ведаеце кагосьці, каму трэба гэта пачуць, калі ласка, падзяліцеся. Які з гэтых пунктаў вы дадалі б у спіс? Пакіньце ў каментарах. Калі вы праглядзелі відэа да гэтага моманту, напішыце «Я буду багатым» у каментарах, каб мы маглі нагадаць вам пра гэта ў будучыні. Зараз на вашым экране з'явяцца два відэа, абраныя спецыяльна для вас, дзе я падзялюся каштоўнымі парадамі аб тым, як стварыць багатце.
Не хвалюйцеся, я нічога не буду вам прадаваць. Не упускайце гэтую магчымасць працягваць вучыцца і рухацца да паспеху. Націсніце на адно з гэтых відэа і пачніце глядзець зараз. Давайце разам змянім ваша жыццё. Заставайцеся з Богам і да сустрэчы.